Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечар, Сержук, як заўсёды рады цябе бачыць. То ўзаемна, вітаю, Іван. Ну і сёння у нас зноў гісторыя Віцебска, так, скажем так, курсы. І сёння будзем даведвацца, адкуль узялася ўвогуле цікавасць да гісторыі ў нашых землякоў, як ствараўся летапіс. А то вось до нас прыходзяць гісторыкі, расказваюць гэта ўсё, а яны ж адкуль беруць звесткі? Бяруць гэтыя звесткі. Таму давайте адразу слухаць гісторыкаў, нашых разумных гісторыкаў, і будзем пачынаць. Яшчэ раз добрый вечар, і мы нагадваем, што сёння гаворка ў нас пойдзе зноў-такі пра гісторыю Віцебска. І нашы госці сёння гэта Максім Макараў, кандыдат гістарычных навук, супрацоўнік рэспубліканскага унітарнага інавацыйнага прадпрыемства Тэхнапарк БНТУ Політэхнік. Менавіта так. Вось, цудоўна. І ўжо наш не стары, малады такі, але заўсёдны наш гость, гэта Анатоль Дулаў, загадчык кафедры гісторыі Беларусі ВДУ імя Машэрава. Добрый вечер, шановні сябры. Так, добрый вечар. І, ну што ж, будзем пачынаць нашу размову. З чаго ўсё ж такі пачалася ў нас цікавасць да гісторыі ў нашых жыхароў? Можа, тут не толькі, я думаю, гэта Віцебск, гэта ўвогуле такая... Так, сапраўды, гістарычная рэфлексія ці гістарычная свядомасць – гэта такі дастаткова своеасаблівы стан мыслення чалавека. Людзі ж і без гісторыі жывуць. Напрыклад, як той самы Асвальд Шпенглер пісаў, запытаеш індуса, ці даўно ён еў, ён адкажа даўно. А запытаеш яго таксама, ці даўно напісалі кнігі Рыгведы, ён таксама адкажа даўно. Все гэтыя падзеі, яны кудысьці пайшлі ў тое адзінае даўно, якое гісторыі не з'яўляецца. А адкуль з'яўляецца жаданне выставіць гэтую гісторыю ў нейкі лагічны рад, нейкі лагічны шэраг, расставіць гэтыя все падзеі храналагічна. Власна кажучы, адкуль з'яўляецца гэтая гістарычная рэфлексія, гістарычная свядомасць. Хочацца разабраць гэта на прыкладзе нашага горада Віцебска. Як тут з'явілася? Ну, вялі людзі нейкія нататкі і ў 17 стагоддзі, ў 18 стагоддзі пісалі то, і наколькі можна верыць увогуле? Ну, справа ў тым, што наколькі можна верыць, гэта ўжо другое пытанне. Гэтыя творы, якія мы будзем разбіраць, яны ўвогуле дастаткова шмат памылак утрымліваюць, як пісарскіх памылак, так і фактычных памылак, таму што крытычнага мышлення як такога у гэтых асобаў, ну, ў нашым разуменні не было, і там занадта шмат памылак. Яны больш гэтыя творы, а размова пойдзе зараз пра кнігу Прывілеяў Віцебска і пра славуты летапіс Віцебска Аверкі і Панцырнага. Яны больш маюць значэнне як творы да гісторыі чалавечай свядомасці, чым да гісторыі як такой. У летапісе Аверкі там ёсць пэўная паласа звестак, якія запісаны Панцырным, відаць, у канцы 17-го, пачатку 18-го стагоддзя, якія маюць такую цікавасць, але па сутнасці гэта больш да гісторыі чалавечай думкі, чым да гісторыі як працэсу. Да, гэта гістарыяграфія, гэта інтэлектуальная гісторыя. Гістарыяграфія – гэта інтэлектуальная гісторыя? Не. Ці гэта пра скоску? Значит, што ў нас увогуле у выніку пошукаў ёсць зараз? Ёсць самая старая, гэта кніга Прывілеяў, якая створана каля 1734 года. Ёсць 3 копіі кнігі Прывілеяў, якія створаны Аверкам каля 1767-68 года. Ну і таксама ёсць гэты віцебскі летапіс, значит, які зараз захоўваецца ў Петербургу. Увогуле, як узнікае інтарэс да гэтых гістарычных ведаў? Трэба сказаць, што ён мае вельмі практычную накіраванасць. Калі людзі таго часу лезлі ў гісторыі, гэта азначае, што ім у той гісторыі нешта было патрэбна практычна. І ён вельмі быў моцна падагрэты барацьбой за ўладу над горадам, якая мела месца ў першай палове 18 стагоддзя. І каб зразумець гісторыкаў, трэба, на мой погляд, звярнуцца ў першую чаргу да гісторыі і ахарактарызаваць гістарычны фон, на якім гэтыя падзеі ўсе
адбываліся. Значит, у нас, калі браць горад на магдыбургскім праве у Рэчы Паспалітай, яго можна параўнаць з такой сучаснай свабоднай эканамічнай зонай. Гэта такая тэрыторыя, на якой адбываюцца эканамічныя дзеянні, якія на іншай тэрыторыі дзяржавы адбывацца не могуць. І тут устанаўліваецца спецыяльны для такой тэрыторыі намеснік вялікакняскі ці каралеўскі. Значит, ён называецца войт, а не староста, дзяржаўца, ваявода, як для астатняй тэрыторыі зямлі. І вось калі ў нас 17 сакавіка 1597 года Віцебску надаецца магдыбургскае права, у нас, власна кажучы, устанаўліваецца гэтае магдыбургскае войтаўства, і ўсе жыхары горада перадаюцца з-пад суда, з падсуднасці ваяводы, яны трапляюць у падсуднасць да гэтага войта. І ў гэтым як бы ёсць, ну, пэўна, гэта як бы можа быць сведчаннем аўтаноміі мяшчанскай абшчыны, але самае цікавае, што гэтае войтаўства аўтаномнае, у нас у Віцебску праіснавала надзвычай недоўга. Ужо ў 1603 годзе апошні самастойны войт Александр Корвін-Ганселскі, ён нібы добраахвотна перадаў гэтае войтаўства ваяводу Яну Завішу. Ну, насамрэч, я думаю, што ён гэту прыбытковую пасаду прадаў, таму што трэба разумець, што войтаўства гэта вельмі прыбытковая пасада. Усе прыбыткі ўладаў яны складаюцца з судовых пошлінаў, з нейкіх са збору падаткаў, а на тэрыторыі... Шанец вельмі маленечкі, што ён добраахвотна проста аддаў. Я думаю, што гэта... Гэта ў кантракце так напісана, што аддаў, але я думаю, што там быў нейкі ценевы бок гэтага кантракта, і па ўсёй верагоднасці так проста такія рэчы ніхто нікому добраахвотна не аддае. Такім чынам атрымалася, што гэтае войтаўства яно трапіла ў рукі земскіх ураднікаў мясцовых і пачало перадавацца ад аднаго ваяводы да другога. І фактычна мы ўвогуле можам казаць, што аўтаномія пэўнай мяшчанскай абшчыны у рамках гэтага магдыбургскага права, яна тут не прасочваецца, таму што няма ўплыву мяшчанскай абшчыны на прызначэнне самого галоўнага прадстаўніка гэтай абшчыны, нібы войта. І ў сувязі з гэтым пытаннем, Максім, а ці была аўтаномія ў іншых гарадах? З тым, што ў нас, напрыклад, на Падвінні практычна паўсюль так склалася. Такая самая сітуацыя была ў Полацку, ў Дзісне, у Ворша. Паўсюль гэтыя войтаўствы трапілі ў рукі дзяржаўцаў. Калі казаць пра ўсходнюю, цэнтральную Еўропу, там у большасці выпадкаў, напрыклад, абшчына набывае пэўную эканамічную самастойнасць, там пэўную заможнасць, яны папросту гэтым людзям, якія маюць пасады войта, яны ім прапануюць выкупіць гэтае войтаўства, даецца адпаведная сума, і мяшчане яе сабе забіраюць. А ў нас, на вялікі жаль, гэта памежныя тэрыторыі, пастаянныя войны, і гэтая ўлада, яна трапляе ў рукі да таго, хто фактычна кіруе гэтымі вайсковымі аддзеламі тут. Хто военачальнік, то і галоўны. Так, то і галоўны. Яна трапляе абсалютна аўтаматычна ў рукі мясцовых ваяводаў. Трэба сказаць, што ў 1623 годзе Віцебск увогуле быў пазбаўлены магдыбургскага права за тое, што за забойства нямецкага архіепіскапа Эсафата Кунцевіча. Гэтае магдыбургскае права было ізноў нададзена толькі ў 1641 годзе, адноўлена яго дзеянне. І вось тут адбываецца тая закладка бомбы, якая пазней прыводзіць да канфліктаў і да цікавасці, да гісторыі, падагрэтых гэтымі канфліктамі. Надаючы гэты прывілей 1641 года, кароль польскі і вялікі князь літоўскі Владзіслаў Ваза, ён прадугледзеў такі парадак прызначэння гэтага войта. Мяшчане з гэтага часу павінны былі, войтаўства павінна было застацца ў руках гэтага ваяводы Крыштафа Кішкі, каб яго не крыўдзіць пажыццёва. А пасля смерці гэтага чалавека мяшчане павінны былі абіраць 4 кандыдатаў шляхецкага, правда, паходжання і прадстаўляць іх каралю на выбар. А кароль ужо з гэтых 4 кандыдатаў павінен быў прызначаць аднаго таго, які павінен быў станавіцца войтам. Аднак цікава, што ў 1646 годзе гэты Кішка, ваявода Віцебскі, памёр, а мяшчане гэтым правам не скарысталіся. Я так думаю, што ім проста не далі гэтым правам скарыстацца. Войтаўства пераходзіць да нового ваяводы Паўла Сапегі, і пасля ад войта ад ваяводы да ваяводы, ад ваяводы да ваяводы, і так все гэта пратрымалася да... Пра гэтых 4 кандыдатаў, на іх забыліся проста. Фактычна забыліся. І згадалі пра гэтых 4 кандыдатаў дастаткова, выпадкова, не выпадкова, але праз 90-х гадоў гэта гісторыя ўсплыла самым нечаканым спосабам. Атрымалася так, што 10 чэрвеня 1728 года памёр ваявода і войт Віцебскі Казімір Александр Пацей.
А вот тут у нас на горизонте з'являецца першая асоба, якая таки зазірала ў гістарычныя дакументы і даказала, што веданне гісторыі мае пэўны практычны сэнс. Гэта быў такі падстоле віцебскі францішак Антоні Булгак. Ён нейкім чынам пры неўстаноўленых абставінах гэты падзабыты 90 гадоў таму складзены прывілей, пра які ўжо падзабыліся. Ён его нейкім чынам прачытаў, добра зразумеў, як трэба выбіраць войта згодна з правам. Недзе ж знайшоў. Так, і вось скарыстаўся тым, што пасада гэтыя ваеводы, гэтай уплывовай асобы, яна засталася вакантнай. І зарганізаваў у Віцебску, падмасліў вярхушку мяшчанскай абшчыны, зарганізаваў па-хуткаму выбары і выбраў такі сабе кандыдатам. І нават 7 верасня 1729 года атрымаў у Варшаве прывілей на віцебскае войтаўства. Вось, гэтая дэмакратычная працэдура, яна была выкарыстаная. Прабачце, а гэта значыць, што усе папярэднія 90 год ўсё адбывалася не так, не згодна з гэтым прывілеем, які Просто потым знайшлі, перадавалася. просто перадавалі. Сэнс у тым, што ў заканадаўстве Рэчы Паспалітай Вялікага княства Літоўскага ўвогуле была такая існавала норма, што той чалавек, які там колькі там 9 там ці колькі гадоў не скарыстаўся з нададзеным яму праве, тот павінен і далей маўчаць. Ну, з пункту гледжання ўладаў, калі яны гэтыя праваронілі гэтыя пункты, яны ўжо і пазней не павінны былі да гэтага звяртацца. Вось. Ну а з пункту гледжання мяшчан гэта было, так скажем, згублена адна з найбольш істотных нормаў, якая ўплывала на тое, што яны мелі права ўплываць неяк на свайго жыццё, на тое, што мяшчанская абшчына павінна была мець аўтаномнасць. Але тут дэмакратыя нашла на дэмакратыю. Аказалася, што у нас-то ў віцебскім і полацкім воеводствах, тут на землях Падвіння, была яшчэ такая адна рэч, што шляхта выбірала воеводу. Шляхта мела дэмакратычнае права выбіраць воеводу. А паколькі гэтае воеводство лічылася звязаным з войтаўствам, на гэты момант непадзельна, вся шляхта віцебскага воеводства вельмі моцна абурылася і выслалі пасланцаў да караля, каб скасавалі наданне прывілея на войтаўства Булгаку, таму што ён проста не меў на гэта права, таму што на гэта павінна ўплываць шляхта. І так атрымалася, што ўжо ў красавіку 1730 года у адказ на гэтыя дзеянні шляхты кароль сапраўды адабраў яго прывілей, і ў тым жа 1730 годзе ваеводам быў абраны магнат Марцыян Міхал Агінскі, які взял у свае рукі ўсе паўнамоцтвы, звязаныя з кіраваннем Віцебска. Ён быў адначасова і войтам, і ваеводам. Цікавая таксама пасада. На той момант, калі ваеводства было вакантным, ваеводствам кіравалі сурагатары. Вось, разумееце, зараз людзі, калі не маюць чаго піць, яны п'юць сурагаты. Ну і, власна кажучы, калі няма ваеводы, то ваеводствам кіруе сурагатар. Такія вось былі пасады Гэта сапраўды такая пасада была? Ну так называлася, сурагатар. Значыць, ён не намеснік, а ён, як гэта сказаць, ён замяшчальнік. Гэта калі няма сапраўднага ваевода, тады у нас ёсць сурагат ваеводы. А ёсць звесткі пра тое, пры кім жылося лепш, як у нас вельмі любяць пытаць? Ну вось калі... За якімі часамі? Ну я вам павінен сказаць, гэта гледзячы каму. У розныя часы розным слаям жылося па-рознаму і можна сказаць так. У Рэчы Паспалітай, напэўна, шляхце жылося добра, астатнім не ведаю. Зразумела, конечно. Ну, власна кажучы, все працоўныя масы перад Рэччу Паспалітай свае абавязкі выплацілі, все падаткі заплацілі, па сутнасці загубіла Рэч Паспалітая яе палітычная эліта, власна кажучы, якая давяла яе до такого стану. Ну, калі казаць далей пра нашу сітуацыю, так вернемся да віцебскай гісторыі. Вось варта было б сказаць пра роль агінскіх віцебскай гісторыі. Ролі агінскіх у віцебскай гісторыі. Можа, Анатоль і распавядзе нам зараз пачне пра агінскіх? Скажи нам, што Анатоль пра агінскіх зараз. Не? Добра, тады вернемся да Марцыяна Агінскага. Гэты Марцыян Агінскі, Марцыян Міхал Агінскі, які ўзяў гэтую пасаду войта, ён хацеў уключаць у палітычнае жыццё патроху свайго сына. І так у яго з'явілася задумка перадаць. Ён быў ваеводам, а кіраванне горадам войтаўства ён вырашыў перадаць свайму сыну, гэта Станіславу Ежы Агінскаму. І ў 1739 годзе ён выпрасіў у караля прывілей на тое, каб гэты Станіслав Ежы стаў віцебскім войтам. Самае цікавае, што выпрасіў, але фактычна не перадаў яго.
Чаго ён апасаўся? Ён апасаўся відавочна разрыву пасады войта з пасады сенатарскага крэсла ад віцебскага воеводства, потому што яго сын быў на той момант Кастэлянам Мсціслаўскім. Ну, карацей кажучы, хацелі яны вярнуцца да перадачы гэтай пасады войта ў рукі сыну Станіславу Ежы Агінскаму на сойме 1748 года, але гэты Станіслав Агінскі прыехаў у Варшаву і перад самым соймам 14 чэрвеня 1748 года нечакана памёр. І войтаўства гэтае з пункту гледжання, яно ж не перадавалася яму, з пункту гледжання вярхоўных уладаў Рэчы Паспалітай, яно стало вакантным. Ну і вельмі такія рыбныя месцы яны не пустуюць, і вельмі хутка палкоўнік войск ВКЛ Вялікага княства Літоўскага Юзеф Сасноўскі ўжо 22 чэрвеня 1748 года выпрасіў у караля гэтую пасаду сабе. Вельмі хутка прынёс прысягу перад канцлерам і кнігамі метрыкі, і з пункту гледжання вярхоўных уладаў ён стаў паўнапраўным войтам. Агінскі, безумоўна, быў у шоку ад такого развіцця падзей. Ён-то лічыў, што войтаўства звязана намертва, а тут яно выходзіць у нас за 20 гадоў, другі раз выходзіць з арбіты ўплыву віцебскага воеводы. Ён спрабаваў дамовіцца з Сасноўскім па-добраму, прапаноўваў яму нават, але ж там жа сэнс у тым, што за такімі пасадамі матэрыяльныя інтарэсы былі. Да войтаўства быў прывязаны ў гэты момант фальварак Лукішкі. Ён знаходзіўся там, дзе ўплывае Лучоса зараз у Двіну. Ён яму нават Агінскі прапаноўваў Сасноўскаму ўжо добра там будь войтам, але толькі калі даш такой абавязак, што у Агінскага застанецца гэты фальварак Лукішкі, калі будуць забяспечаны матэрыяльныя інтарэсы, але не, той не пагадзіўся. Ну і мы ведаем пра тое, што фактычна ў Рэчы Паспалітай быў позні, гэта можна назваць паралічом улады. Кожнаму не трэба было не толькі прыняць рашэнне, але трэба было рэалізаваць рашэнне, і вельмі часта рэалізацыя канкрэтнага рашэння гэта яна ляжыць канкрэтна на тым, у бок каго гэта рашэнне прынята. Абодва бакі тут ужо ні на што не спадзяюцца і пачынаюць рыхтавацца да сілавога вырашэння пытання. Хто ж будзе гэтым віцебскім войтам? Гэты сам палкоўнік Юзеф Сасноўскі, ён сабраў атрад летам 1749 года каля 100 чалавек. У асноўным ён быў сабраны ў варшанскім тагачасным павеце. Былі там салдаты гарнізона горы Горацкага, Гэта было спецыяльна так зроблена, каб зоршы, каб не мясцовыя, тут каб не прабалталіся, ці што? Сэнс у тым, што я так думаю, што хто ўжо дасць, хто быў у яго, было відавочна і свае людзі, таму што ён быў палкоўнікам, відаць, была нейкая яго харугва, якую можна было ў пэўнай ступені выкарыстоўваць. Ну і з тых асобаў, якія былі яму палітычна блізкімі, можа быць, з таго самого лагера, хто ўжо дасць салдат. Ну і далі яму каля сотні ўвогуле салдат, і але ж марцыян Міхал Агінскі таксама рыхтаваўся да гэтага. Ён сцягнуў у Віцебск всю сваю рэйтарыю, паколькі быў старостам барысаўскую шляхту, паколькі валодаў маёнткам Мікулін. Мікулін это зараз Руднянскі раён Смаленскай вобласці, але фактычна значная частка самого раёна ляжыць на землях сучаснага Лёзнінскага нашага раёна. І колькі ён сцягнуў жаўнераў, солдат у Віцебск, цяжка сказаць, але відавочна, можа быць, меў нават колькасную перавагу над Сасноўскім. Ну, Сасноўскі 11 верасня 1749 года у досвітнай мгле уступіў у Віцебск і атакаваў будынак ратушы. Ратуша была не такая, як зараз. Это зараз гэты будынак цагляны, ён узведзены ў 1775 годзе, але тая папярэдняя ратуша, якая існавала ў 1749 годзе, она была таксама цагляная. Самае цікавае, што рыхтаваліся яго сустракаць, яна была ратуша вся акружана вастраколам. Стаяў там гэты гарнізон, які аказаў напаснікам жорсткае супраціўленне. Ну, там ён дастаткова добра апісаны ў справах Агінскага, і відавочна гэта можа быць нават цікава з пункту гледжання віцебскай гісторыі. Прабачце, а ратушу трэба было ўзяць, гэта быў як сімвал таго, што будзе захоплены горад? Ці... Сэнс у тым, што Агінскі, калі гэта ж не крэпасць нейкая. Так, яна была пераўтворана фактычна в імправізаваную крэпасць. Але фактычна Агінскі, который быў воеводам і войтам, ён вогуле у сваёй карэспандэнцыі, у яго няма ніякага там гарадскога самакіравання. З яго пункту гледжання як войта і галавы гарадской адміністрацыі, гэта яго войтаўская прыватная рэзідэнцыя. І яе трэба было адбіць як сімвал яго войтаўскай улады над горадам. Вось, власна кажучы, чаму адбыўся гэты штурм ратушы. Значыць, падкраліся людзі Сасноўскага у цемры нечакана. Вартавы быў такі барысаўскі шляхціц Яська Баркоўскі. Ён перкуліўся праз плот
и тихонько запытал, кто там ідзе. Адказ атрымаў адразу 3 кулі, одна разнесла чэрап цалкам, 2 другие трапілі ў грудзі. Ну і людзі Сасноўскага, каля Трэба сотні вельмі чалавек. асцярожна задаваць такія пытанні. Такие пытания трэба задавать з выключнай асцярожнасці. І людзі Сасноўскага пашлі на прыступ. У 3 месцах прорубілі сякерамі агароджу каля гэтай ратушы, уваліліся на ратушны панадворак, забілі яшчэ аднаго чалавека, 2 цяжка паранілі, але тут гарнізон, который туды паставіў Агінскі, яны скрыліся за цаглянымі сценамі і пачалі адтуль. І тут ужо на такой кароткай дыстанцыі пачалі проста адстрэл гэтых людзей, якія ішлі на штурм. Вельмі хутка яны згубілі 2 чалавек забітымі пад сценамі ратушы, кільканасці па-польску, это значыцца ад 10 до 19 параненымі. Адразу знік імпэт, адступілі і каля 1,5 гадзіны яшчэ абстрэльвалі гэтую ратушу. Зразумелі, што авалодаць яе не атрымаецца і рэціраваліся. Значыцца, фактычна, ну, можна так пажартаваць, калі увесь атрад, які прывёў Сасноўскі, он быў набраны ў асноўным падворшай. Гэта аршанскія на тэрыторыі абласнога цэнтра атакавалі лёзнінскіх, таму што у складзе людзей Агінскага было шмат сучаснага лёзнінскага раёна, і лёзнінскія праявілі вялікую мужнасць і адбіліся ад аршанскіх. Можна так інтэрпрэтаваць гэтыя падзеі. Ну і здавалася, што перамога засталася за марцыянам Міхалам Агінскім, але трыумф яго быў тут нядоўгі, бо ён ужо 1 красавіка 1750 года, значыцца, праз паўгода пасля гэтых падзей памёр. Атрымалася, што войтаўства, за якое пралілі столькі крыві пад сценамі ратушы, яно само звалілася ў рукі Сасноўскага. І ён зразумеў, што гэта тавар ліквідны і вельмі хутка прадаў яго Юзефу Салагубу. А Салагуб гэта был якраз той чалавек, Можа, ён тады і біўся, хацеў проста дабраць да прадаць. Ну, цяжка мне сказаць. Карацей, у любым выпадку за такі кавалак, які можна пераўтварыць у грашовыя рэсурсы, біцца хіба што варта. Но мы бачым, наколькі гэты Сасноўскі ввогуле звязаны з гэтай абшынай. Вы бачыце, што яму патрэбна. Яму не патрэбна ні той Віцебск, нічога. Ён атрымаў гэты прывілей, які можна канверціраваць у грошы. І ён іх канверціраваў ізноў жа ў грошы. Ну, такая вот тады атрымалася сітуацыя ў гэтай Рэчы Паспалітай. І такі быў уплыў мяшчан на свае ўласныя лёсы. І вот гэты вот Юзеф Салагуб, які выкупіў войтаўства ў Сасноўскага, ён уже войтам, кіраўніком гарадской адміністрацыі Віцебска, і ён заставаўся до 1772 года, ці, уласна кажучы, да першага падзелу Рэчы Паспалітай, калі Віцебск апынуўся ў расійскай імперыі. Вось гэта і ёсць той гістарычны фон, на якім развіваліся і падзеі, і адбылося ўзнікненне цікавасці да гісторыі. Ну што, пераходзім, уласна кажучы, да ўзнікнення гісторыі, ці яшчэ нейкія пытанні будуць? Я думаю, што тут уже падышлі і можна рухацца. Добра. Вось гэтыя канфлікты 1729, 30 і 1748-50 года, яны вельмі падагрэлі інтарэс да гісторыі. Як мы бачылі, першы, хто зацікавіўся, быў Францішак Булгак, і вельмі зацікавіўся сам Агінскі. Мы ведаем дакладна, што для марцыяна Міхала Агінскага каля 1749 года было складзена 2 вельмі грунтоўныя гістарычныя даведкі па гісторыі віцебскага войтаўства. Першая з іх, яна зараз знаходзіцца ў бібліятэцы Польскай акадэміі навук у Кракаве, называецца яна «Мемарыял усяго інтарэса войтаўства Віцебска», а другая называецца, лацінскую назву мае «Статус кауза». Яна знаходзіцца ў Вільні ў фондзе Агінскіх, гэта літоўскі дзяржаўны гістарычны архіў. І вось гэтыя 2 даведкі, якія былі складзены для Агінскага, яны былі прызваны абгрунтаваць правы ваяводы на войтаўства. Яны, власна кажучы, яны вельмі нагадваюць творы сучасных гісторыкаў. Яны утрымліваюць вялізную колькасць спасылак на канкрэтныя гістарычныя дакументы. Напрыклад, ці нейкая сеймавая канстытуцыя, ці прывілей. Яны маюць вельмі значны храналагічны ахоп. Гэта значыцца каля 180 гадоў. Уявіце сабе, это трэба сабраць дакументы, каб мець уяўленне пра такую, власна кажучы, колькасць часу. Давайте крыху перавядзем дух зараз, да? Давайте паглядзім афішу, Добра. А потым вернемся до наших летапісаў, до нашай гісторыі. Так?
концертный зал «Витебск» и молодежный театр «Колесо» представляют интерактивный спектакль по основам безопасности жизнедеятельности «Колыбельная дракона», а также интерактивную площадку МЧС «Волшебная книга безопасности». Спектакль призван обучить детей правильно поступать в любых жизненных ситуациях и уметь правильно действовать при любой опасности. Начало в 10 и 13:00. Витебский районный историко-краеведческий музей приглашает на выставку репродукции картин Николая Рериха «Из древних чудесных камней сложите ступени грядущего». Картины автора украшают галереи по всему миру. Идеи и учения Рериха вдохновляют художников и зрителей и в наши дни. Выставка работает с 10:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет драму в одно действие «Осенняя соната» по произведению Ингмара Бергмана в постановке Игоря Бояринцева. Это спектакль-беседа, затрагивающий сложные психологические вопросы. Извечную тему отношений отцов и детей рассматривают будто под микроскопом, и зрители увидят, как случайные ошибки могут порой испортить судьбу человека. Начало спектакля в 19:00. Ось такія цікавыя мерапрыемствы адбываюцца ў нашым горадзе, а самае цікавае адбываецца зараз у нашай студыі і даведваемся столькі неверагоднага з гісторыі нашага горада. Так, мы спыніліся на тых гістарычных даведках, якія былі складзены для воеводы Агінскага каля 1749 года. І вот самае цікавае, што ў гэтых двух дакументах самая вялікая роля, яна адводзіцца паказанню негатыўнай ролі гэтага Францішка Булгака. Значит, падзеі-то адбываліся 20 гадоў таму, а фактычна ў іх раскрываецца, што Булгак не меў ніякага права, ці Булгак, ён не меў ніякага права гэтае войтаўства мець, таму што яно заўсёды звязана з воеводствам. Фактычна можна казаць, што каб стварыць такія дакументы, патрэбна было даследаванні пачынаць практычна адразу пасля падзей. Я думаю, што Міхаіл Марцыян Агінскі вельмі зацікавіўся гісторыяй адразу пасля сітуацыі з Булгакам. Гэта 1731 год, калі ён уехаў у Віцебск, калі атрымаў кантроль над усёй дакументацыяй. Тут ёсць яшчэ адно такое сведчанне зацікаўленасці воеводы Агінскага мінулым. Можна паказаць гэты малюнак, вось першы. Гэта калі Агінскі прыехаў у Віцебск, ён знайшоў, што ў ратушы знаходзіцца вельмі мала справаў было віцебскага магістрата. Фактычна там знаходзілася вельмі нязначная колькасць справаў, якія былі не пераплецены. Мы бачым з вами зараз, гэта адна з актавых кніг віцебскага магістрата захаваных, якая зараз зберігаецца ў Нацыянальным гістарычным архіве ў Мінску. І тут на ёй напісана рукой пісара Чаркоўскага гісторыя тая, што калі Марцыян Міхал Агінскі уехаў на воеводства Віцебска, ён вельмі мала знайшоў дакументаў віцебскага магістрата, што канцелярія магістрата не дзейнічала і была ў поўным беспарадку. І ён распарадзіўся все акты свайго кіравання Віцебскам пераплесці ў 4 тамы. І мы адзін такі том маем. Гэты том, вось ён захаваўся ў Нацыянальным гістарычным архіве Рэспублікі Беларусь у Мінску. І ён з'яўляецца сведчаннем цікавасці вярхоўнай вось гэтай віцебскай улады да гісторыі. Прычым, я так думаю, што цікавасць была абсалютна ў практычных мэтах. Гэта было патрэбна знаходжанне аргументаў, якія пацвярджалі тваю пазіцыю сучасным, іх трэба было знаходзіць у мінулым. І вось тут можна казаць нарэшце пра пераход да творчасці самога віцебскага магістрата. У пачатку 1730-х гадоў, а дакладней каля 1734 года, пачынаецца стварацца такі дакументы, як першая кніга прывілеяў Віцебска. Гэты помысл все гэта разам сабраць і зрабіць такую кнігу, якая аб'ядноўвала дакументальную спадчыну віцебскай Магдыбургі. Ён з'явіўся таксама вельмі хутка пасля авантуры Булгака, каля недзе ў пачатку 1730-х гадоў. Можна сказаць, тут ёсць два варыянты. Магчыма, ініцыятарамі стварэння дакументаў былі перакананыя прыхільнікі самого Булгака, якім патрэбна было паказаць свае правы, абіраць гэтых кандыдатаў на войта. А з іншого боку, я так думаю, што гэта хіба што больш верагодна. Верагодна, ўсё гэта было зроблена проста па прамым распараджэнні воеводы, які хацеў воеводы і войта, які хацеў бачыць упарадачныя гэтыя дакументы. Таксама, магчыма, пэўную ролю адыграла асэнсаванне катастрафічных наступстваў чэрвеньскага пажару 1733 года, калі пагарэла ўсё задвінне, але пажары ў нас у Віцебску і раней здараліся, а кнігу такую пачалі пісаць упершыню. Все гэтыя арыгіналы дакументаў
всякие листы, універсалы, прывілеі, якія былі назбіраныя за перыяд 16-18 стагоддзя, яны знаходзіліся у так званай скрынцы прывілеяў. Гэтая скрынка прывілеяў хіба што знаходзілася ў ратушы. За 2 стагоддзі там назбіралася вялікая колькасць дакументаў. І нават самі ўраднікі магістрата, я так думаю, не вельмі добра арыентаваліся ў змесце гэтай скрынкі. Так вось 3 верасня 1733 года камісія магістрата, яна правяла ўпершыню дакладную рэвізію ўсяго, што там ёсць. Было выяўлена 10 пергаментных, 36 папяровых дакументаў, ну, прычым там 36 нумар, гэта 4 акты. Ну і быў складзены рэестр всех гэтых змест всех гэтых дакументаў, яны былі панумараваныя, і спачатку гэты рэестр быў складзены ізноў пакладзены ў гэтую скрынку. Але вельмі хутка Перапісалі і ў тую скрыначку. Але вельмі хутка пасля гэтага, уласна кажучы, прыступілі да стварэння кнігі прывілеяў, дзе б яны все былі сістэматызаваныя. Не пазней, пачатку восені 1735 года гэтая праца была скончана. Там увогуле праца па перапісцы гэтай кнігі, яна была даручана 3 пісарам. Можна паказаць ось картинку нумар 2 у нас. Гэта наша кніга прывілеяў, якая захоўваецца ў Віцебскім абласным краязнаўчым музеі. Вось мы бачым 3 варыянты почеркаў. Першы з іх, яго можна дакладна ідэнтыфікаваць, гэта лаўнік Семён Зімковіч, ён менавіта пісаў ДА рэестр. Ну, а 2 іншых мы не можам ідэнтыфікаваць. Значит, гэты Семён Зімковіч, яму была дадзена самая прэстыжная частка, ён павінен быў перапісаць 10 пергаментных дакументаў, якія згодна з тагачаснымі ўявленнямі. Я калі бачыў спачатку копіі гэтай кнігі, я не мог зразумець, чаму ў ёй прысутнічае падвойная нумарацыя. Спачатку ідзе 1.10, а пасля 1.36 там і далей. Атрымліваецца, што ўсё згодна з матэрыялам. Вось матэрыял для тагачаснага чалавека, ён настолькі істотны, што можна нават праводзіць класіфікацыю рэчаў, дакументаў, уласна кажучы, якія ў іх галоўны сэнс, але можна праводзіць класіфікацыю рэчаў згодна з дакументам іх вырабу. А прабачце, а вось тыя памылкі гістарычныя, пра якія кажуць, яны ўзніклі вось на этапе перапісі вось гэтай, і вось з гэтых дакументаў зараз спрачаюцца пра нейкія даты, пра падзеі, пра людзей. Зараз скажу дакладна. Сэнс у тым, што ўсе 3 асобы, якія выраблялі першую віцебскую кнігу прывілеяў, яны не мелі адпаведнай дастатковай кваліфікацыі, каб гэта рабіць. У горадзе на гэты момант няма пісара, няма асобы, якая у поўнай ступені валодае, ну, скажем так, канцылярскай справай. Гэтыя 3 чалавекі, ну, яны вельмі стараліся, перапісалі, але зрабілі фантастычную колькасць памылак пры гэтай перапісцы. Напрыклад, сярод памылак трэба зрабіць, яны проста банальна, яны не маглі рассчытаць, напрыклад, лацінскія гады. У нас же тады гады вельмі часта лацінскімі літарамі абазначаліся. І, напрыклад, гэтая кніга ўтрымлівае такія дзіўныя дакументы, як універсал караля Яна Казіміра, кароль Рэчы Паспалітай, каб віцебскія мяшчане рамантавалі замкавыя ўмацаванні, датаваны чамусьці 1663 годам. Мы ведаем дакладна, што ў гэты час Віцебск падчас руска-польскай вайны знаходзіцца пад панаваннем Масквы, як бы, і кароль, ну, не мог просто такіх распараджэнняў даваць. Аказалася, што ўсё гэта просто пераблыталі. Просто таму, што гэтыя людзі банальна не маглі рассчытаць лацінскія літары. Там таксама, напрыклад, сэнс яшчэ у тым, што да гэтай кнігі быў механічна пасля. Яны стварылі гэту кнігу, кожны напісаў свае старонкі, прычым пасля іх пачалі састыковваць. Стыкоўка таксама была цяжкая. Напрыклад, уладальніку почерка 2 было дадзена заданне зрабіць дакументы 1.10, і пасля ад 30-кі ён все гэта перапісаў без всякого перапынку. Таму вось гэтыя дакументы ад 20 до 30 прыйшлося ўклініваць вельмі груба, механічна. Карацей кажучы, кніга атрымалася, ну, скажем так, не вельмі высокого пашыбу. І самае, конечно... Але загадчык на той час быў задаволены працай, яму гэтага было дастаткова. Ну, гэта зараз замовіў гэта, так? Мы на вялікі жаль не ведаем рэакцыі гэтага замоўцы. На жаль. І вось яны пасля прыклалі, яны вынулі механічна гэты рэестр, складзены для скрынкі прывілеяў, і прыклалі яго да кнігі. Ну, і аказалася, што некаторых дакументаў, якія былі імі перапісаны, у тым рэестры няма. Там паміж рэестрам, які прыкладзены да кнігі, і кнігай столькі несупадзенняў, што, ну, просто кажу, ну, як ёсць такое, як кажуць, слепой лысого стрижот. Ну, як бы, вот такі вот прыблізна атрымаўся вынік працы гэтай канцылярыі.
Так, далей, што трэба сказаць. Але ў любым выпадку гэта кніга, яна выкарыстоўвалася ў канцылярскіх мэтах. Там ёсць, напрыклад, пісарскія паметкі, напрыклад, што такого-то там числа такого года з гэтай кнігі зроблены выпіс, напрыклад. Значыцца, яна фактычна ўспрымалася як такая самая, тыя дакументы, якія ў ёй былі запісаны. Першая крыніца такая. Яна ўспрымалася як крыніца, і тыя дакументы, якія ў ёй былі перапісаны, яны успрымаліся як маючыя юрыдычную сілу. Але я ўжо не кажу пра колькасць гэтых проста літарных памылак, тое, што яны проста не так у словах перапісалі. Па сутнасці, гэтая кніга не мае. Яе лепей, калі ёсць арыгіналы гэтых дакументаў, лепей кнігай, як зместам гэтых дакументаў не карыстацца, таму што яна мае больш значэння для гісторыі чалавечай думкі, чым да гісторыі Віцебска. Напрыклад, у рэестры быў нумар дакумента такі 30, там быў нейкі прывілей, напісаны на лацінскай мове. Нашы перапісчыкі не валодалі кваліфікацыяй увогуле ў лацінскай мове, таму яны проста прапусцілі. Атрымалася ў выніку, што ў рэестры ёсць нумар 30, а ў кнізе нумара 30 няма. І калі пасля Стаўскі і Аверка, пра што зараз будзем казаць, гэтую кнігу перапісвалі, Аверка ён заўсёды ў такіх момантах пісаў: я гэтага сам не прыдумываў. Гэта ўсё я перапісваў з такой кнігі. Проста кажу, што адказнасць сабе здымаў. Ён заўсёды здымаў з сабе адказнасць. Фактычна, але кажу, што якой бы не нізкай якасці быў гэты прадукт, ён, аднак, трапіў у канцылярыю магістрата і пачаў выкарыстоўвацца па сваім прызначэнні. І у яго за гады, так скажам, ад 1735 да 50-х гадоў было ўключана яшчэ некалькі дакументаў, якімі яны механічна туды ўключаліся, прыкладаліся. І сярод уключаных дакументаў дастаткова цікавы, напрыклад, гэта ўпіс, гэта такая даведка гістарычная, пададзеная віцебскім магістратам 8 ліпеня 1750 года гэтаму войту Юзефу Сасноўскаму. Ён тады пасля смерці Агінскага ўсё ж такі прыехаў у Віцебск. І віцебскі магістрат, ужо маючы такую колькасць сістэматызаваных крыніц, ён з лёгкасцю падаў яму гістарычную даведку, што на самой справе яўрэйскае насельніцтва ніякіх правоў у Віцебску не мае. Сэнс у тым, што на сярэдзіну 18 стагоддзя вельмі моцна абвастрыліся адносіны паміж віцебскім магістратам і віцебскім кагалам. Відавочна, што яўрэйскае насельніцтва выйгравала эканамічную барацьбу, мяшчане за імі не паспявалі, і таму яны проста спрабавалі іх прышчучыць з пункту гледжання права. Сітуацыя змянілася потым? Сэнс у тым, што наступная кніга, гэта кніга, яна працягвае функцыянаваць, а наступная яе копія, яна была створана ў 1758 годзе. Гэта так званая кніга Стаўскага, Міхала Стаўскага, з якой капіраваў свае кнігі пазнейшая наш знакаміты летапісец Сцяпан Гаўрыловіч Аверка. І сэнс такі, вось ввогуле, хто быў гэты Стаўскі? Стаўскі ён быў дырэктарам, як напісана вельмі шмат разоў рукой Аверкі, дырэктарам дзяцей райца Мікалая Смыка. Гэта быў такі дырэктар, як у Новай зямлі, Якуба Коласа. Гэта такі быў, который навучаў дзяцей проста гэтага райцы. Мікалай Смык, ён чым вядома, што гэта адзін з асноўных фундатараў, які даваў грошы на пабудову Васкрэсенскай рынкаўскай царквы, якая ў нас зараз на рынку стаіць, гэтага помніка. І вось чаму, уласна кажучы, чаму ў 1758 годзе была зроблена яшчэ адна копія гэтай кніжкі. Адказ, па сутнасці, у змесце самой кнігі. Туды ўключаны такі дакумент, як акт саюзу всего магістрата места Віцебска, это горада Віцебска, паміж сабой. Заключаны ён 3 лістапада 1757 года. Это вельмі выразна такі антысеміцкі саюз, скіраваны на тое, каб супрадзейнічаць эканамічным і палітычным нейкім уплывам кагала на тэрыторыі Віцебска. Карацей, все магістрацкія чыноўнікі, яны прысягнулі, што будуць стаяць адзін за аднаго цвёрда, адзін аднаго бараніць. Ён, па сутнасці, не мае такого вялікага сэнсу. Там адны голыя дэкларацыі, што мы ўсё будзем рабіць разам, будзем все рабіць для добрага Віцебска, каб супрацьстаяць яўрэям. І там цікавыя ёсць рэчы ў гэтым акце саюза, яны якраз датычацца таго, што трэба яшчэ раз сабраць кнігу прывілеяў і нікому не выдаваць арыгіналы, а ўсім выдаваць толькі копіі дакументаў. Гэта будзе
забяспечваць іх захаванасць. Відавочна, мне так падаецца, увогуле Стаўскі быў не толькі дырэктарам дзяцей гэтага Мікалая Смыка, ён хіба што быў дырэктарам гэтага саюза магістрата места Віцебска, ці, як можна сказаць, сакратаром, які выконваў сакратарскія абавязкі. Вось уявіце сабе, калі раней у кнізе многія гэтыя перапісчыкі, якія складалі назвы да дакументаў, там такія кароткія загалоўкі ёсць, напрыклад, актыкацыя, то впісанне там нейкага там якой-небудзь лібертацыі, гэта вызваленне. А вось, напрыклад, яны ў гэтую кнігу Стаўскага ўключылі 4 прывілеі, звязаныя з яўрэйскім насельніцтвам. Прычым кожная з іх ён атрымаў такі загаловак, вось адзін, калі перад дакумент, жыды віцебскія выправілі ад ясна вельможнага пана Яна Казіміра, і ён на палову старонкі, разумееце, і все супраць, все насычана такім антысемітызмам, што яны з гэтых прычын у горадзе не павінны жыць, ні ў горадзе, ні ў нам заўжды прадместях, казалі, што ўсё добра было. Ну, як бы не зусім, былі ў гісторыі пагромы, ўсё, але фактычна гэта кніга Стаўскага, яна была хіба што таранам, які быў прызначаны для таго, каб паспрабаваць перайграць Кагала. Гэта, ну, в сэнсе, такая зброя магістрату ў барбе за свае палітычныя ўплывы. Але перамагчы, ну, немагчыма. У гэтай барацьбе немагчыма. Вось. Ну і наступная копія. Вось, значыць, калі мы бачым, што першая кніга прывілеяў была створана па загадзе хіба што улады мясцовай ваяводы. Другая кніга прывілеяў, она была створана па ініцыятыве магістрата, як такая зброя ў барацьбе з Кагалам. І вось тут мы падыходзім да трэцяй копіі. І гэтая трэцяя копія, она зроблена Сцяпанам Гаврылавічам Аверкам. Гэта наш знакаміты храніст, які напісаў гэты славуты і ўсім вядомы летапіс горада Віцебска, Аверкі і Панцырнага. Значыць, на сучасны момант мы маем 3 копіі кнігі прывілеяў, зробленыя рукой Аверкі. Першая з іх знаходзіцца у бібліятэцы Польскай акадэміі навук у Кракаве. Так, значыць, наступная знаходзіцца, і 2 наступных знаходзяцца у літоўскай бібліятэцы ў Вільні імя Врублеўскіх. Значыць, увогуле сам Аверка, ён вельмі шмат паметак на гэтых кнігах зрабіў, для чаго ён іх пісаў. І там ёсць такое першая, якая з'яўляецца самай ранняй з гэтых кніг, якая напісана ў канцы 1767 года, тая, якая зараз заходзіцца ў Кракаве. Там ён запісаў, што ён гэтыя кнігі пісаў для таго, ашукаючы спісання тых дакументаў профіту. Уласна кажучы, ён шукаў, прыбытку. Ён хацеў прадаць гэтыя копіі гэтых магістратскіх кніг, зрабіўшы такі наклад рукапісны 10 экземпляраў, і нешта на гэтым зарабіць. А ў адной з пазнейшых копій, якая датуецца ліпенем 1768 года, ён змяніў свою думку. Ну, это можно показать, гэты аркуш, это документ номер 3. И он уже писал, что я писал гэтыя книги маем час абоемся пружнавання. Это обозначает, что, ну, вось, власна кажучы, гэтая сторонка, что маючы час, а не жадаючы яго марнаваць. Мы можем таким чынам паспрабаваць зразумець, навошта наш славуты летапісец, ён паспрабаваў зрабіць гэтыя 10 кніг. І мы бачым, што ён просто, на мой погляд, он просто банальна хацеў зарабіць. Самае цікавае, што на адной з кніг, на той, якая зараз заходзіцца ў Кракаве, ёсць надпіс адпаведны, што ў 1777 годзе, а значыць, праз 10 гадоў яму ўсё ж такі ўдалося яе прадаць райцы Тэадорыю Запольскаму. Бачыце, тавар не хадавы, ён сам такі прадавец так сабе, таму я не ведаю на самой справе, колькі ён іх насамрэч прадаў. І вось гэтыя кнігі, все 10 копій гэтых кнігі віцебскай прывілеяў, яны былі выкананы недзе ў канцы 1767 і да ліпеня 1768 года. Апошні экземпляр, ён мае такія паметкі на сабе, што ён выкананы ён закончана яго выкананне, дастаткова толстая. Такую кнігу за адзін дзень не напішаш, што яна напісана 11 ліпеня 1758 года. І самае цікавае, што мне падаецца, што менавіта тады 10 разоў перапісаўшы гэтыя віцебскія прывілеі, Аверка хіба што, Сцяпан Гаврылавіч Аверка хіба што падумаў, што ён ведае гісторыю Віцебска лепей за ўсіх, і яго нарэшце ўзнік
амбіцыйны план напісаць гісторыю горада Віцебска як такую. Таму што сама гэтая хроніка Не замахнуться. не замахнуцца. Ну, нейкі творчы парыў такі Так. адкрыўся ў Ці чалавека. ведаеце, калі чалавек напісаў 10 кніг, ён можа быць проста не мог спыніцца так адразу, таму што ён набраў абароты з вялікай хуткасцю іх пісаў. Чакайце, зато мы зараз дойдзем до таго, што гэта быў першы графаман. Ну, Летапісны. ёсць такое ўражанне на самой справе. І вось, а сама та хроніка, яна, якая зараз захоўваецца ў Санкт-Петербургу, яна, па сутнасці, яна складаецца з 39 аркушаў, напісаная яна з усяго, што ў яго было пад рукой, з усіх гістарычных нотатак, за один дзень 13 ліпеня 1768 года. Як бачыце, апошнюю кнігу прывілеяў закончыў пісаць 11, а ўжо 13 напісаў гэтую знакамітую хроніку. Ну і цікава таксама, што магчыма, у яго гэтая думка, яна ўзнікла не адразу, а магчыма, ён яе ўжо пэўны час яна сидзела ў галаве, таму што ў апошняй гэтай кнізе прывілеяў, выкананай рукой Аверкі, там ёсць такі фрагмент хронікі Віцебска. Пакажыце, калі ласка, апошні кадр вось тут. Там сапраўды у кнізе, якая зараз захоўваецца у Вільні, ну, яна мае архіўны нумар там 208, вось там ёсць фрагменты пасля асноўнага тэксту кнігі прывілеяў, там ёсць прыблізна 15 аркушаў. Гэта тое самае, што мы бачым у хроніцы Аверкі, але троху меней, запісы тыя самыя, але гэтага матэрыялу крыху меней. Магчыма, ён проста там патрэніраваўся, а пасля дарабіў свой твор і выдаў яго вось такім чынам. Такім чынам можна сказаць, што гэтая цікавасць да гісторыі, она прайшла, так скажем, 3 стадыі. Першая гэта зробленая па загадзе уладаў кніга прывілеяў, другая гэта зробленая супраць віцебскіх яўрэяў кніга прывілеяў, і трэцяя гэта кніга прывілеяў, зробленая Сцяпанам Гаврылавічам Аверкам з мэтай зарабіць. А хроніка Віцебска з'яўляецца вынікам працы Аверкі над кнігай прывілеяў. Калі ён папросту падумаў, што ведае гісторыю Віцебска лепш за ўсіх, і паставіў сабе за мэту напісаць такі амбіцыйны твор, што і было выканана. Вось, што хацеў сказаць. Дайшлі нарэшце, так? Як жа ж ён стварыўся. Добра, дзякуй вялікі, што прыйшлі. Я думаю, больш грунтоўнага такога даследавання і не пачулі б мы нідзе. Вельмі цікава, дзякуй. Дзякуй вялікі. У нас яшчэ будзе у вас... У нас з вами сустрэча, я ўпэўнены, так, таму што вашыя веды, гэта тая самая скрыначка, пра якую казалі, куды складвалі ўсё гэта. Трэба зрабіць рэвізію гэта. Добра, рэвізію будзеце потым рабіць. Зноў такі дзякуй, што прыйшлі. З вами развітваемся, але раім паглядзець разам з намі, што прыдумаў Александр Карэнман. Весна, как говорится, красна, как говорят классики. Друзья, весна действует на всех по-разному, и сегодня мы узнаем, как она действует на конкретно наших витебских жителей. Поехали. Как на вас действует весна, признавайтесь? Холодно очень. А теплая весна? Вообще на организм как-то есть весеннее обострение? Кто-то влюбляется весной, кто-то заболевает и влюбляется. У вас что? У нас? У нас влюбляются, ничего. да. В вас. Да. В тебя кто-то втюрился, как Да. ты думаешь? Кто? Назови его имя. Нет. Назови, пускай он знает, что ты об этом тоже знаешь. Кирилл. Кирилл, она все знает. Как тебе весна вообще в этом году? Расскажи, пожалуйста. Ну, крутая. Чего? Ну, Холодно, смотри, ты в шарфе, в шапке, весна, март, закат. снег. Тебе нравится такая погодка? Ну да. Что ты с этим снегом делаешь? Он уже еле живой. Ну, играемся в снежки. То есть можно зафинтить какой-нибудь девчонке, да? Или нельзя? Не, Давай нельзя. так, как ты относишься к тому, что вот когда девочку за косичку дернул, это значит, что ты в нее влюбился. Ты согласен? Ну да. Это неправда. Это значит, что ты вредный, непослушный мальчик. Ты когда-нибудь дергал девочек за косички? Не. Как на вас весна действует, на ваш организм? Хорошо. Положительно? А витаминоз не ваша история? Нет. В чем секрет? Как найти в себе... Улыбаться. И все, и здоровье само придет. Это ваш летчик? Да. Ты хотел бы стать летчиком? Правда, вот представь себе быть пилотом самолета. Не военного, пассажирского, возить людей на море. Веселых, довольных людей. Хотел бы или нет? Да. Это я тебе навязал сейчас или ты реально хотел? Кем ты хочешь стать, когда вырастешь?
Пилота. Все, навязал. Извините, если что. Как на вас весна действует? Прекрасно. Влюбились, что ли? В моем возрасте. Только и влюбляться, да? Только Ну, нормально, настроение лучше, чем зимой, да, или осенью. Хорошо, все прекрасно, птички поют, настроение есть. Как на вас действует весна, на ваш организм? То есть положительно. Не болеете? Отлично. Не убегаете от нас? Как на вас весна действует на организм? Положительно. То есть не болеть, влюбляться, веселиться? Ну да, с такой весной только закаляться. Хорошего дня, спасибо. Ну, я чувствую, что открыто новому. Легкость, хорошее настроение. Атакуют ли мужчины? Ну вот обычно говорят, что весной все, крышу сносят, все начинают влюбляться, там, звать на свидание, предлагать руку и сердце. Что у вас с этим? Я учусь на педагогическом факультете, где 99% это девочки. Поэтому конкуренция на одного парня очень большая. Вы сами им предлагаете, да? Признавайтесь, как на вас весна действует? Уже есть на подоконнике? Настроение поднимает, Ну, конечно. рассада есть на подоконнике? Конечно. Показывайте, какого уровня у вас уже помидоры. Если вот сколько сантиметров помидоры? Ну, не знаю, сантиметров 10. То есть еще маленькие. Маленькие, да. Ну, в прошлом году так же было? Или получше было? Чуть Получше. теплее было? Да, да. Мы желаем вам, чтобы скорее потеплело, помидоры подросли, вы уже их повезли на дачу. Хорошо, спасибо С хорошим большое. настроением. Как на ваше здоровье действует весна? Очень хорошо. Положительно? То есть, тут говорят, а витаминоз, это все ерунда. Все ерунда, да. Вы чем весной занимаетесь? Рассада дача ваша? Рассада, да. Рассада, Помидоры. Мы собираем длину помидор. Какие уже стоят? Сколько сантиметров? да. Ну, сантиметров 10. 10. Ну, пока что у всех 10. Значит, вы не отстаете. Да. Мы желаем вам улыбаться, хорошего здоровья. Спасибо. И удачи на даче. Спасибо. Лично мне вот весной хочется выйти на улицу, распахнуть куртку, сесть на лавочку и ничего не делать. Просто сидеть, улыбаться, наслаждаться прекрасной погодой. И, пожалуй, этим и займусь. Пока. Ну вось яшчэ адны заняткі, калі можна так сказаць, па гісторыі скончыліся, але на гэтым яшчэ нічога не сканчаецца. Будзем працягваць свае веды ўзбагачаць па гісторыі Віцебска. Ну, а галоўны вынік, які мы сёння можам зрабіць, гэта тое, што не ўся ананімная інфармацыя, якую мы дзесьці знаходзім, гэта праўда. Таму трэба правяраць. Так. На гэтым ўсё, будзем развітвацца з вамі. Усім несумнага вечара. Шчасця, здароўя, кахання. І напрыканцы наш музычны нумар пакуль. Это город цветов, это Витебск. Этих праздничных дней не забудет никто, добрый Витебск. Дарит радость для всех, и любовь, и успех. Здравствуй, Витебск, здравствуй, Витебск. Вот и снова пришло время встречи друзей. Город встретил гостей, улыбнувшись тепло. Распахнул им объятия своих площадей. И опять фестиваль расправляет крыло. Это город друзей, это город цветов, это Витебск. Этих праздничных дней не забудет никто, добрый Витебск. Дарит радость для всех, и любовь, и успех. Здравствуй, Витебск, здравствуй, Витебск. Мы спешили сюда из других городов. Мы вам дарим улыбки и песни свои. Мы с собой увезем доброту и любовь, словно хлеб, словно соль белорусской земли. Это город друзей, это город цветов, это Витебск.
Этих праздничных дней не забудет никто, добрый Витебск. Дарит радость для всех, и любовь, и успех. Здравствуй, Витебск, здравствуй, Витебск. Этих праздничных дней не забудет никто, добрый Витебск. Дарит радость для всех, и любовь, и успех. Здравствуй, Витебск, здравствуй, Витебск. Здравствуй, Витебск. Здравствуй, Витебск.